В імя Айца і Сына, і Духа Святога. Амэн. Будзем маліцца таямніцы Ружанца Святога, таямніцы святла за душы змарлых. Wierzę w Boga Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, w Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego i Pana naszego, który się począł z Ducha Świętego, narodził się z Maryi Panny, umęczył pod Ponckim Pilatem, ukrzyżowany, umarł i pogrzebien, zstąpił do piekieł, trzeciego dnia zmartwychwstał, zstąpił na niebiosa, siedzi po prawicy Boga Ojca Wszechmogącego, stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Wierzę w Ducha Świętego, święty Kościół powszechny, świętych obcowania grzechów, odpuszczenie, ciało zmartwychwstania, żywot wieczny. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас. А ўмацненне ў нас жывой веры, надзеі і міласці. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Маці Божая, маліся за нас. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Хвала Айцу і Сыну, і Духу Святому, Як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. О Марыя, без граху першароднага зачатая, маліся за нас, хто ў цябе паратунку. О мой Езу, прабач нам грахі нашы, захавай нас ад агню пякельнага, правядзі ўсе душы да неба і дапамажы асабліва тым, каму найбольш патрэбна Твая. Таямніца святла першая, хрост Езуса ў Іардане. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Штодзённага дай нам сёння і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Я Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, Маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, Маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці Ці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў Хвіліну смерці нашай. нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, Маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому, як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на вякі вечныя. О Марыя, без граху першароднага зачатая, Маліся за нас, то ў Цябе паратунку ж. О мой Езу, прабач нам грахі нашы, захавай нас ад агню пякельнага, правядзі ўсе душы да неба і дапамажы асабліва тым, каму найбольш патрэбна Твая. Вечны адпачынак дай памерлым, Пане, а святло бо вечнае няхай ім свеціць. Няхай адпачываюць у супакоі вечным. Амэн. Таямніца другая часткі святла. Езус аб'яўляе сябе на вяселле ў Кане. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, І адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою. Благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою. Благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою. Благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою. Благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою. Благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому, як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на вякі вечныя. Амэн. О Марыя, без граху першароднага зачатая, Маліся за нас, хто ў цябе паратунку шукае. О мой Езу, прабач нам грахі нашы, захавай нас ад агню пякельнага, правядзі ўсе душы на неба і дапамажы асабліва тым, каму найбольш патрэбна Твая міласэрнасць. Вечны адпачынак дай памерлым, Пане, святло вечнае няхай ім свеціць, няхай адпачываюць у супакоі вечным. Амэн. Таямніца святла, трэцяя: абвяшчэнне Божага валадарства і заклік да навяртання. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас. Ад злога. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці. Смерці нашай. Амэн. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому, веку цяпер і заўсёды, і на вякі вечныя. О Марыя, без граху першароднага зачатая, Маліся за нас, хто ў Цябе паратунку. шукае. О мой Езу, прабач нам грахі нашы, захавай нас ад агню пякельнага, правядзі ўсе душы да неба і дапамажы асабліва тым, каму найбольш патрэбна Твая. Вечны адпачынак дай памерлым, Пане, А святло вечнае няхай ім свеціць, няхай адпачываюць у спакоі вечным. Амэн. Таямніца чацвёртая часткі святла. Перамяненне Езуса на гары Табор. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба Нашага штодзённага дай нам сёння і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Я Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Я Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому, як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на вякі вечныя. Амэн. О Марыя, без граху першароднага зачатая, маліся за нас, хто ў Цябе паратунку шукае. О мой Езу, прабач нам грахі нашы, захавай нас ад агню пякельнага, правядзі ўсе душы на неба і дапамажы асабліва тым, каму найбольш патрэбна Твая міласэрнасць. Вечны адпачынак дай памерлым, Пане. А святло вечнае няхай ім свеціць, няхай адпачываюць у супакоі. Вечным. Амэн. Таямніца святла пятая, устанаўленне Эўхарыстыі. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, Пакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Хвала Айцу і Сыну, і Духу Святому. Як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на вякі вечныя. Амэн. О Марыя, без граху першароднага зачатая. Маліся за нас, хто ў цябе паратунку шукае. О мой Езу, Прабач нам грахі нашы, нашы, захавай нас ад агню пякельнага, правядзі ўсе душы да неба і дапамажы асабліва тым, каму найбольш патрэбна Твая міласэрнасць. Вечны адпачынак дай памерлым, Пане, А святло вечнае няхай ім свеціць, няхай адпачываюць у супакоі. Вечным. Амэн. Молімся за памерлых. Найсвяцейшае Сэрца Езуса, змілуйся над намі. Найсвяцейшае Сэрца Езуса, Змілуйся над намі. Найсвяцейшае Сэрца Езуса, Змілуйся над намі. Беззаганнае Сэрца Марыі, Заступі за нас. Просім аб хутчэйшай беатыфікацыі слугі Божага Фабіяна Малішоўскага, цудатворца і апостала Стаўпеччыны. Пане Езу Хрысце, наш Збавіцель, які перад сваёй смерцю маліўся да ўсемагутнага Айца, каб усе, хто паверыў Табе, былі адным, праслаў цудамі сваёй ласкі пабожнага слугу Твайго Фабіяна, які працай і цярпеннямі на працягу свайго зямнога жыцця пасвяціў спаўненню Твайго святога прагнення, каб была адна аўчарня і адзін пастыр. Пастановай Твайго святога Касцёла выведзі яго з труны і як заступніка ўваскрослай Айчыны уздымі на святыя алтары. Просім Цябе аб гэтым праз заступніцтва Найсвяцейшай Маці Тваёй, Панны Марыі, каралевы святога Ружанца, якую слуга Божий Фабіян асабліва шанаваў. Слуга Божий Фабіян Малішоўскі, апякун зямлі Стаўпецкай і адраджаючайся Айчыны, маліся за нас. Молімся за памерлых манахаў, айцоў дамініканаў, якія ад пачатку існавання каталіцкага касцёла ў Стоўбцах служылі на гэтых землях дзеля нашага збаўлення. Молімся за дыяцэзіяльных святароў, якія працавалі ў парафіі ад 1833 до 1868 года, а затым у адроджанай парафіі з 1920 года. Ксяндза Міхала Кшывіцкага, ксяндза каноніка Ульяна Дудзінскага. Молімся за святароў, якія абслугоўвалі жыхароў нашай парафіі ў навейшыя часы і сышлі з гэтага свету. Ксяндза Петра Пупіна, ксяндза Люцыяна Хмялёўца, ксяндза Яраслава Зарацкага, ксяндза Рышарда Юніка, ксяндза Дмітрыя Барылу, ксяндза Станіслава Салату, ксяндза Ежы Росяка, ксяндза Гжыгожа Каласоўскага. Молімся за памерлага кардынала Казіміра Свёнтка, за ксяндза Петра Петрага, ксяндза Яна Занеўскага, Арцыбіскупа Пятра Мальчука, ксяндза Юзафа Трубовіча, ксяндза Фелікса Свянціцкага, ксяндза Акіля Траяка, ксяндза Адольфа Слівінскага і ўсіх памерлых святароў, якіх ксёндз Ігар спаткаў на святарскім шляху. За Анну, Станіслава, Тэрэзу, Юстына, Ганну, Зофію, Антонія, памерлых сем'яў Лашук, Кунаш, Жодзік, Ясевіч, Леакадзію Ярыга і за душы, церпячыя ў чыстцы, за Софію, Мікалая, Міхала, Марыю, Івана, Вольгу і ўсіх памерлых сем'яў Зайцавых, Каляда, за Вікторыю, Часлава, Камілію, Яніну, Антона, Клементыну, Анну, Яна і ўсіх памерлых сем'яў Чэрнік, Сабалеўскіх, Веру, Мікалая і ўсіх памерлых сем'яў Бельскіх, Грамыка, за Баляслава, Ядвігу, Рафала, Стэфанію, Антонія, Марыю і ўсіх памерлых сем'яў Дзербуновіч, Лось, за Станіслава, Веру, Аляксандра, Марыю, Іосіфа, Ванду, Вячаслава, Генрыка, Аляксандра, Віктара, Марыю, Ядвігу, Марыю, Вацлава, Юзефу, Браніславу, Івана, Савярыну і ўсіх памерлых сем'яў Гасюк, Шуцько, Яўсейшчык, Цярэшка, Шастак, Рамановіч, за Ядвігу, Леанарда, Гунефу, Уладзіміра, Юзафа, Аляксандра, Феліцыяна, Антона, Валерыя і ўсіх, за каго неабходна маліцца, за Марыю, Валер'яна, Івана, Анну, Пятра, Ядвігу, Пятра, Караля, Мікалая і ўсіх памерлых сем'яў Гасціла, Ціхановіч, Вайткевіч Карынку, Феліцыю, Ванду, Міхаіла, Бычкевіч Марыю, Юзафа, Марыю, Цімко Ірыну, Уладзіміра, Сай Гелену, Казіміра, Лысых Міхала, Аляксандру, Францішку, Адама, Антона, Ганну, Марыю, Галіну, Ядвігу, Яна, Жыткоўскіх Пятра, Яна, Уладзіміра, Вольгу, Веру. За ксяндзоў Яраслава Зарацкага, Луцыяна Хмяляўца, Грышан Марыю, Юзафа, Яніну, Станіслава, Вацлава, Ганну, Эдварда, Забелю, Марыю, Адамцевіч Дамяніка, Алімпію, Юзафа, Станіславу, Дзям'янка Станіслава, Ванду, Бандаровіча Дзмітрыя, Рослік Ніну, Антона, Калей Часлава, Здзіслава, Ванду, Валер'яна, Марыю, Мікадыма, Марыю і ўсіх памерлых сям'і Калей, Каратыш, Міхаліну, Францішка, Бычкевіч Вацлава, Яніну, Браніслава, Станіславу, Зыгмунда, Яна, Браніслава і ўсіх памерлых сем'яў Бычкевіч і Сяліцкіх, Яткевіч Вікенція, Івана, Аляксандру, Рошлік Юзафа, Ядвігу, усіх памерлых сем'яў Пяткевіч і Рослік, Юнцевіч Касю, Кастусік Вацлава, Леаніду, Таццяну, Аляксандра, Вольгу, Сцепаніду, Казіміра, Эдуарда, Яніну, Сяргея, Грамыка Вольгу, Георгія, Сяргея, Дзмітрыя, Ірэну, Пятра, Міхаіла, Стэфанію, Вольгу, Анікейчыка Сяргея, Емельяновіч Станіслава, Францішку, Данусю, Кавалеўскіх Мечыслава, Анну, Гвінт Баніфацыя, Анну, Амельяновіч Мікалая, Аршулю, Пашкоўскіх Часлава, Ядвігу, Станіслава, Камейша Юзефу, Эмілію, Мар'яна, Пятра, Войцеха, Дземідовіч Юзефу, Юзафа, Конаар Галену і Роберта, Багдановіч Эдуарда, Караля, Марыю, Яніну, Юзефу, Жанну, Куніцкіх Ганну, Антона, Мамедавых Марыю, Юрыя, Дзмітрыя, Тарасевіч Анну, Міхаіла, Анну, Грышан Ганну, Вікенція, Івана Грэб'я, Герміну, Букат Алега, Грынеўскіх Дзем'яна, Марыю, Зосю, Марусю, Івана, Мішу, Альбіну, Сяргея, Куроўскага Тадэвуша, Жыткова Уладзіміра, Міцкевіча Уладзіміра, Вялічка Казіміра, Зофію, Пятра, Леанарда, Вітольда, Мар'яна, Ганну. Вечны адпачынак дай памерлым, Пане. А святло вечнае няхай ім свеціць, няхай адпачываюць у спакоі вечным. Амэн. Памолімся за памерлых. Шэга Андрэя, Соф'ю, Івана, Казёмка Юзафа, Буднік Яна, Юлію, ксяндза Яраслава Зарацкага, Бохан Аляксандра Марыю, Кашкевіч Марыю Аляксандра, Паламар Пятра Людмілу, Гурневіч Стэфанію, Станіслава Рамана Леакадзію, Рымашэўскіх Франца, Рэгіну, Балеслава, Міхаіла, Галену, Шалькевіч Станіславу, Дошчачка Юзефу Юзафа, Тышкевіч Яніну, Дзядзюля Франца, Надзею, Аляксандра Валянціну, Бець Адама, Станіславу, Тадэвуша Адама, Алену Аляксандру, Гетмана Яўгенія, Бучко Юзефу, усіх памерлых сем'яў, Пажога, Дзем'янка, Бець, Бычко, Высоцкага Станіслава, Меляшкевіч Часлава, Францішку, Аляксандра, Альжбету, Мікалая, Нядзвецкіх, Франца, Надзею, Антона, Ірыну, Марыю, Аляксандра, Каранеўскіх, Аляксандра, Мальвіну, Гасюк Карла, Браніславу, Дамініка, Галену, Войціха, Галіну, Няміра, Антона, Уладзіслава, Анну, Станіслава, Бібік, Антона, Марыю, Яўгенію, Эдварда, Уладзіміра, Хвалісію, Баўтрумея, Гунефу, Антонія, Аляксандра, Леанарду, Антаніну, Станіслава, усіх памерлых сем'яў, Бібік і Копач, Нядзвецкіх, Франца, Марыю, Яна, Яніну, Юзафа, Зянона, Валянціну, Альховік, Адольфа, Алега, Шпілеўскіх, Ларысу, Аляксандра, Кашалевіч, Ядзвігу, Анатолія, Аляксандра, Байбаковых, Мікалая, Станіславу, Бойцавых, Дзмітрыя, Генадзія, Калініна Валерыя, Мінкевіч, Міхаіла, Стэфанію, Іосіфа, Ірыну, Марыю, Антона, Сафію, Макась, Леанарду, Ігнацыя, Юзефу, Мечыслава, Віктара, Антона, Эмілію, Балеслава, Казіміру, Анну, Ванду, Пятра, Лашука Станіслава, Камінскую Юзефу, Малевіч Аляксандра, Станіславу, Леакадзію, Тамару, Алега, Франца, Статкевіча Вацлава, Барысенка Надзею, Гудовіч Ядвігу, Казіміра, памерлых сем'яў, Лабоцкай Грасільды і Бачкаровай Марыі, Босых Юзафа, Тэрэзу, Франца, Марыю, Юзефу, Балеслава, Сігізмунда, Еву, Пячурка Марыю, Маслоўскага Сігізмунда, Гірко Яна, Росвік Балеслава, Чарновых Віктара, Яўгенія, Уладзіміра, Ніну, Анну, Някрасаву Таццяну, Скаварадовых Генадзія, Таісу, Марыю, Кудрашовых Таццяну, Аляксандра, Камароўскага Міхаіла, Валадзько Юліяна, Станіслава, Эдвіна, Ванду, Барыса, Франца, Святлану, Івана, Раісу, Дзмітрыя, усіх памерлых сем'яў Валадзько, Чарнец, Марыю, Адама, Івана, Марыю, Таццяну, Канстанціна, усіх памерлых сем'яў Чарнец, Варакса Юрыя, Станіслава, Веру, Здзіслава, усіх памерлых сям'і Варакса, Юнцэвіч, Марыю, Мар'яна, Міхаіла, Кабак Рамуальду, Жаўняркевіч, Святлану, Барыса, Грыгаркевіч, Ванду і Далію, Гурбо Леаніда, Татарыцкіх, Галену, Вітольда, усіх памерлых сем'яў, Жаннаркевіч, Копач, Рагалевіч, Саўчанка, Каменка, Марціновіч, Вайткевіч, Яноўскі, Пранукевіча Паўла, Канаплянікавых, Юзефу, Грыгорыя, Аксінню, Мікіту, Анатолія, Вольгу, Анну, Станіславу, Саковіч Анну, Віталія, Эмілію, Антона, Босых, Леакадзію, Станіслава, Калошыч, Вольгу, Эдуарда, Альжбету, Станіславу, Яна, Белавусавых, Рамана, Пятра, Лілію, Міхаіла, Вольгу, Максіма, Жабко Сергея, Кажушка Рэгіну Вікенція, памерлых сям'і, Калошыч, Пячурка Юзефу, Яна Юнцавіч, Вікторыю, Франца Ядвігу, Ростік Ядвігу Івана, Босых Яніну Баляслава, Ліпніцкіх Яніну Антона Іосіфа Анну Іосіфа, Жывіцкіх Марыю Івана Станіславу, Дробат Вітольда Мар'яну, Казіміра Соф'ю, Мечыслава Станіслава Часлава, Вікторыю Яніну Марыю, Ненартович Эдварда Галену Антона, Чаславу Яна Яніка, Юрыя Вацлава, Віталія Шымак, Віктара Анастасію Іосіфа, Юргель Вацлава, Генуэфу Юзафа Антона, ўсіх памерлых з гэтых сем'яў, Цвірко Станіслава Марту, Эвяліну Яна, Тэрэзу Казіміра Ядзвігу, Вільнявец Станіслава Вераніку, Калодзінскіх Міхаіла Мальвіну Балеслава Вацлава, Капуста Ядзвігу Яна Яніну, Некраш Яна Марыю Юзефу Вікторыю, Зарубіных Віталія Марыю, Шабар Ірыну Іосіфа, Жамяркевіч Станіславу Балеслава Ядвігу Іосіфа, Юнцевіч Марыю Мар'яна Міхаіла, Лысых Яна Яніну, Пісаную Тацяну, Куліш Мечыслава, Кабак Рамуальду, Вайткевіча Юрыя, Юнцевіч Івана Вадзіма Станіслава, Дануту Петра Ганефу, Калошыч Івана Юзефу, Вікенцію Юзефу, Калодзінскіх Вячаслава, Ванду Рычарда Віталія, Барташевіч Віктара, Мечыслава Марту Віктара, Загорскіх Вацлава Леанарду Паўла, Содаль Яна Алесю, Алену Марылю, Альжбету Міхаліну, Юзафа Казіміра Мікадыма, Лямбовіч Яніну Беніфацыя Ірэну, Шыманец Анну Івана Віктара Леакадію Мальвіну Антона, Клімовіч Ядзвігу Яўгенія, Мішук Юзафа Ядзвігу Францішка Яна Юзафа Еву Юзефу Юзафа, Уласік Вольгу Анатоля, Васкабовіч Таісу Даніла, Грановіч Віктара Вацлава, Юнцевіч Мечыслава Дмітрыя, Шажановіч Ядвігу Яніну Стэфанію, Гаўрылюк Веру, Канапацкіх Юзафа Леанарду Марыю Юзафа Антона Вацлава Ванду Яна Марыю Станіслава Аляксандра, Варакса Дануту Зафію Уладзіслава Адама Галіну, Шуцько Вацлава Ядвігу, Палікарпа Ядвігу, Міхала Франца Казіміра, Юліну Алега, Філіповіч Мальвіну Эдварда, Ярашыцкіх Альберту Ізідора, Бычкевіч Рафала Рузанну. Вечны адпачынак дай памерлым, Пане, А святло вечнае няхай ім свеціць, няхай адпачываюць у спакоі вечным. Амэн. За душы памерлых Клімко Віталія, Міхаіла Надзею, Міхаіла, Філіповіч Люцыяна, Анну Іосіфа, Леакадзію, Дрозд Веру Васілія, Квач Іосіфа, Марыю, Канстанціна, Адольфа, Браніславу, Аляксандра, Генадзія, Марыю, Казіміра, Леакадзію, Віктара, Казіміра, Уладзіслава, Фаіну, Аену, Канстанціна, Яраслава, Козел Мітрафана, Бураковых Марыю, Грыгорыя, Чуйко Пятра, Юхневіч Іосіфа Галену, Чуйко Ядвігу, за Уладзіміра, Станіславу, Антона, Ігара, Валянціну, Яна, Славу, Антона, Антаніну, Міхаіла, Браніславу, Юзафа, Навіцкіх, Віталія, Тацяну, Чаславу, Міхаіла, Ядвігу, Ліпніцкіх, Ігната, Лідзію, Уладзіміра, Юзафа, Ігната, Адама, Лідзію, Станіславу, Віктара, Сакалоўскага Уладзіміра, Войшніс, Валянціну, Вінцэнта, Валынец Івана Аляксандру, Часлава Юзефу, Дзядзейка Вацлава, Валерыю, Тадэвуша, Трасцянка Стэфанію, Свекатун Станіслава, Баляслава Адэлію, Гасюк Яна, Часлава, Ірыну, Ядвігу, за Юрыя і Альфрэда, Юнцэвіч Анну, Станіслава, Часлава, Станіслава, Тэрэзу, Яніну, Паўліну, Дабравольскіх Антаніну, Казіміра, Часлава, Анну, Рамана, Юзефу, Браніслава, Марыну, за Мікалая, Аляксандра, Сяргея, Антона, Ванду, Недзень, Часлава, Юрыя, Марыю, Міхаіла, Гунефу, Ядвігу, Мар'яна, Пархімовіч, Станіслава, Ядвігу, Канстанціна, Марыю, Садоўскіх Іосіфа, Соф'ю, Гачко Алену, Вярбіцкіх Рэгіну, Леаніда, Мікалая, Віктара, Дзмітрыя, Рымашэўскіх Алену, Міхаіла, Баляслава, Віктара, Франца, Высоцкую Яніну, Грыгарцэвіч Анну, Мечыслава, Станіслава, Івана, Ваню, Бернарда, Валянціну, Аннушку, Яніну, Куніцкіх, Алега, Івана, Стэфанію, Іосіфа, Станіслава, Віктара, Марыю, Францкевіч, Івана, Міхаіну, Антона, Марыю, Рамуальда, Івана, Францішка, Васілія, Чэрнік Васілія, Анастасію, Леанарду, Аляксандру, Івана, Уладзіміра, Ядвігу, Лысых, Баляслава, Браніславу, Кухта Яніну, Міхаіла, Марыю, Антона, Бурак Юрыя, Гунефу, Навіцкага Уладзіміра, Сергіевіча Віктара, Шутовіча Іосіфа, Кудзіна Пятра, Шпілеўскіх, Камелію, Вітольда, Віктара, Леапольда, Эвеліну, усіх памерлых сям'і, Кутас Уладзіміра, Ядвігу, Міхаіла, Гузавых, Людмілу, Сцяпана, Генадзія, Ефрасіню, Сцяпана, усіх памерлых сям'і, Коваль, Валянціну, Мікалая, Мішкевіч Адэлію, Пікенція, Васілія, Алену, усіх памерлых сям'і, Халоп Яніну, Івана, Трусевіч Ядвігу, Антонія, усіх памерлых сям'і, Прыбытка Мікалая, Назаровіч Мікалая, Ілью, Лапкоўскіх, Валянціну, Эдуарда, Наталью, Вярбіцкіх, Адама, Антаніну, Ядвігу, Калодзінскіх, Марыю, Казіміра, Рамана, Камейша, Часлава, Баляслава, Ванду, Віктара, Валерыю, Ждановіч, Баляслава, Марыю, Анну, Юзафа, за Браніславу, Браніслава, Марыю, Ядвігу, Антаніну, Гіпаліту, Галіну, Булынка, Юзафа, Філамену, Георгія, Стэфановіч, Марыю, Леакадзію, Міхаіла, Бедзь, Марыю, Віктара, Аляксандру, Шуцька Альжбету, Мечыслава, Дзем'янка Марыну, Капусцінскую Вікторыю, Дубінец, Людвіга, Рэгіну, Кажушка, Мар'яна, Леакадзію, Афонькіных, Уладзіміра, Валянціну, Шумчык Вацлава, Івана, Генадзія, Станіславу, Ксаверыя, Шалюхаевых Аляксандра, Віктара, Бець Віктара, Івана, Марыю, Канапацкіх Яніну, Франца, Іосіфа, Клімашэўскіх, Лідзію, Эдуарда, Сяргея, Копач, Франца, Станіслава, ўсіх памерлых сем'яў, Бедзь, Канапацкіх, Клімашэўскіх, Копач, Босых Станіславу, Франца, Ірэну, Ядвігу, Марыю, Флёру, Івана, Стэфаніду, Бернарда, Цяўлоўскіх Іосіфа, Ядвігу, Анну, Віктара, Анну, Іосіфа, Ядвігу, Цвірко Казімежа, Станіславу, Юзафа, Станіславу, Рэгіну, Ірыну, Уласіка Леаніда, Шпакоўскіх Станіслава, Стэфанію, Чарнушэвіч Міхала, Ядвігу, Ірыну, Жураўскага Станіслава, Бародка Яніну, Жураўскую Леакадзію, Далідовіч Марыю, Браніслава, Часлава, Марыю, Івана, Казіміра, Людмілу, Юзафа, Анну, Ксаверія, Белановскіх Васілія, Лідзію, Васілія, за памерлых сем'яў Клімко, Няміра, Борыс, За Ефросиню Івана. Мурукіных, Юзефу, Уладзіміра, Івана, Марыю, Іосіфа, Іосіфа, Дошчачка Кацярыну, Гурыных, Рэгіну, Фёдара, Бець, Аляксея, Алега, Манцывода Льва, Яніну, Далівайла Юзафа, Юзефу, Міхаіла Ванду, Хадаковых, Аляксандра Ванду, Барташэвіч Рэгіну, Кнышэўскіх Вацлава, Вацлаву, Казіміра, Мечыслава, Марыну, Караліну, за памерлых сем'яў Лягун, Нікішовых, Баранцэвіч, Чарняцовых, Кісун, Пруднікавых, Раманейка, Семянкевіч, Барташэвіч, Альшэўскіх, ксяндза Яраслава Зарацкага, Дзям'янка Бернарда, Мечыслава, Збігнева Яніну, Маслоўскіх Здзіслава, Віктара, Ванду, Янушкевіч, Іосіфа, Аляксандра, Яніну, Іосіфа, Соф'ю, Вацлава, Бець Мікалая, Агату, Татарыцкіх, Казіміра, Яся, Яна, Марыю, Антаніну, Канановіч, Часлава, Соф'ю, Цяўкоўскіх, Рафала, Івана, Валерыя, Іну, Камілію, Ядвігу, Мішкевіч Алену, Вячаслава, Кілько Мікалая, Далідовіч Ядвігу, Станіслава, Емельяновіч Ванду, Віктара, Гарэлік Ядвігу, Міхаіла, Бець Данусю, Войцеха, Лабун Марыю, Эдвіна, Гасцілу Казіміра. Вечны адпачынак дай памерлым, Пане, А святло вечнае няхай ім свеціць, няхай адпачываюць у спакоі вечным. Амэн. Памолімся літанія за памерлых. Кірые элейсон. Хрысце, пачуй нас. Ойча з неба Божа, Змілуйся над намі. Сыне Адкупіцель свету Божа, Духу Святы Божа, Святая Тройца Адзіны Божа, Змілуйся над намі. Святая Марыя, за іх, Брама Нябесная, Маліся за іх. Каралева ў неба ўзятая, Маліся за іх. Святы Міхале, Маліся за Святы Яне Хрысціцелю, Маліся за іх. Святы Юзэфе, Маліся за святыя апекуны памерлых, Маліцеся за іх. усе святыя Божыя, Маліцеся за будзь іх. да іх міласцівы, выбаў іх ад усялякага зла, Выбаў іх, ад цярпення ў чыстцы, Выбаў іх, Пане. праз уцелаўленне Тваё, Выбаў іх, Пане. праз нараджэнне Тваё, Выбаў іх, Пане. праз хрост і святы пот Твой, Выбаў іх, Пане. праз крыж і муку Тваю, Выбаў іх, Пане. праз смерць і пахаванне Тваё, Выбаў іх, Пане. праз уваскрасенне Тваё, Выбаў іх, Пане. праз унебаўшэсце Тваё, Выбаў іх, Пане. праз пасланне Духа Святога, Выбаў іх, Пане. праз хвалебнае прыйсце Тваё, Выбаў іх, Пане. адпусціць нам грахі мы, ласку Цябе просім, Выслухай нас, Пане. розум наш прагненнем неба запаліць мы, ласку Цябе просім, Выслухай нас, Пане. нас ад раптоўнай неспадзяванай смерці захаваць мы, ласку Цябе просім, Выслухай нас, Пане. душы нашыя, братоў родных і дабрадзеяў нашых ад вечнай згубы выратаваць мы, ласку Цябе просім, Выслухай нас, Пане. дабрадзеям нашым вечную ўзнагароду даць мы, ласку Цябе просім, Выслухай нас, Пане. нашых настаўнікаў і выхавацеляў вечным святлом адарыць мы, ласку Цябе просім, Выслухай нас, Пане. душы ўсіх ахвяраў аварый, катастрофаў і войнаў сваёй міласэрнасцю атуліць мы, ласку Цябе просім, Выслухай нас, Пане. усім верным памерлым вечны супакой і радасць у хвале ўваскрашэння даць мы, ласку Цябе просім, Выслухай нас, Пане. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, Змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, Змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, Змілуйся над намі. Молімся, Божа, Ты ўчыніў, што Твой Сын перамог смерць і ўзышоў на неба. Дай Тваім памерлым слугам стаць удзельнікамі Яго перамогі над смерцю. Каб маглі вечна сузіраць Цябе, свайго Стварыцеля і Адкупіцеля, праз Хрыста, Пана нашага. Амэн. Молімся за душы, якія церпяць у чыстцы. Усемагутны Божа, праз смерць на крыжы Твайго Сына Езуса Хрыста Ты знішчыў нашу смерць, а праз Яго спачын у магіле і хвалебнае ўваскрасенне асвяціў нашыя магілы і вярнуў нам несмяротнае жыццё. Выслухай нашыя малітвы за ўсіх тых, хто памёр з Хрыстом, пахаваны і даверліва чакае ўваскрасення. Божа жывых і памерлых, учыні ласкава, каб тыя, хто на зямлі пазнаў Цябе праз веру, бясконца праслаўлялі Цябе ў небе, праз Хрыста, Пана нашага. Амэн. Вечны адпачынак дай ім, Пане, А святло вечнае няхай ім свеціць. Няхай адпачываюць у супакоі. Амэн. Вечным. Амэн. А штодзённае ахвяраванне за памерлых. Пане Езу, Адкупіцель свету, яднаючыся з Тваёю крыжовай ахвярай, ахвярую Табе праз рукі беззаганнай Маці свае малітвы і працу, радасці, цяжкасці і цярпенні у інтэнцыі канаючых і памерлых, якія церпяць у чыстцы. І прашу Цябе, май ласку прыспешыць іх уваход да нябеснай хвалы, дзе Ты разам з Айцом і Духам Святым жывеш і валадарыш на векі вечныя. Малітва да Маці Божай, апякункі душаў чысцовых. Найсвяцейшая Панна Марыя, Маці міласэрнасці, апякунка душаў чысцовых, глянь ласкава на бедныя душы, якія Божая справядлівасць затрымлівае ў чыстцы. Яны вельмі дарагія Твайму боскаму Сыну, бо заўсёды любілі Яго і цяпер горача прагнуць быць побач з Ім. Аднак самі не могуць скараціць час свайго цярпення. Няхай узрушыцца Тваё сэрца, о літасцівая і міласэрная Маці, паспяшы з уцяшэннем да гэтых душаў, якія заўсёды любілі Цябе і цяпер чакаюць Тваёй дапамогі. Гэта Твае ўмілаваныя дзеці, будзь жа для іх падтрымкаю, наведай іх, прынясі палёгку ў іх муках, суцяшай у цярпеннях і прыспеш, просім Цябе пакорна, іх выбаўленне з чыстца. Маці Божая, апякунка душаў чысцовых, маліся за нас, каб мы былі вернымі Твайму Сыну Езусу Хрысту і, дзякуючы Твайму заступніцтву і апецы, былі захаваныя ад усяго злога у зямным жыцці, а ў вечнасці змаглі пазбегнуць караў чысцовых. Амэн. Пане, выслухай мадлітвы нашы. Благаслаўмы Пану, а душы верных праз міласэрнае Божае нях адпачываюць у пакоі. Вечным. Амэн. У імя Айца і Сына і Духа Святога. У імя Айца і Сына і Духа Святога. Амен. Пан з вамі. Інтэнцыя гэтай святой імшы. Дзякуем Пану Богу за Івана і яго жыццёвы шлях. Просім здароўя і благаслаўлення для яго, прабачэння грахоў, цярпення ў часе хваробы. Беззаганнае сэрца Марыі няхай яго суцешыць ва ўсіх выпрабаваннях. Перапросім Бога за нашыя грахі, каб мы з чыстым сэрцам маглі злажыць гэту найсвяцейшую ахвяру. Спавядаюся Богу Усемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Мая віна, мая віна, мая вельмі вялікая віна. Таму прашу найсвяцейшую заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог Усемагутны, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Пане, змілуйся над намі. Хрысце, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Молімся. Усемагутны міласэрны Божа, ласкава аддалі ад нас усялякія перашкоды, каб мы вольныя ад небяспекі для душы і цела свабодна Табе служылі. Праз Пана нашага Езуса Хрыста, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя. Амен. Чытанне паслання святога апостала Паўла да Філімона. Умілаваны, мы маем вялікую радасць і суцяшэнне ў любові Тваёй, бо праз Цябе, браце, заспакоены сэрцы святых. Таму хоць і маю вялікую адвагу ў Хрысце загадваць табе тое, што трэба, хутчэй прашу цябе з любоўю. Я, Павел, будучы старцам, а цяпер і вязнем Езуса Хрыста, прашу цябе за майго сына Анісіма, якога нарадзіў я ў кайданах. Некалі ён быў бескарысны для цябе, а цяпер карысны і для цябе, і для мяне. Адсылаю яго да цябе, а ты прымі яго, гэта маё сэрца. Я хацеў затрымаць яго пры сабе, каб ён замест цябе паслужыў мне ў кайданах за Евангелле. Але без тваёй згоды нічога не хацеў бы рабіць, каб добрая справа твая была не з прымусу, а з добрай волі. Бо, можа, ён дзеля таго аддаліўся ад цябе на пэўны час, каб ты прыняў яго назаўсёды, ужо не як слугу, але больш, чым слугу, як брата умілаванага, асабліва для мяне, а тым больш для цябе, і паводле цела, і ў Пану. Таму, калі лічыш мяне супольнікам, то прымі яго, як мяне. Калі ж ён чым пакрыўдзіў цябе або вінаваты табе, палічы гэта мне. Я, Павел, напісаў сваёю рукою. Я адплачу, ужо не кажучы табе пра тое, што ты вінаваты мне больш за самога сябе. Так, браце, няхай я атрымаю ад цябе карысць у Пану. Заспакой маё сэрца ў Хрысце. Гэта Слова Божае. Пану Богу. Шчаслівы, каму дапамагае Бог Якуба. Слівы, каму дапамагае Бог Якуба. Бог навекі захоўвае вернасць, справядліва судзіць пакрыўджаных, хлеб дае пакорным, Пан вызваляе вязняў. Шчаслівы, каму дапамагае Бог Якуба. Пан адкрывае вочы сляпым, Пан узнімае прыніжаных, Пан любіць справядлівых, Пан абараняе чужаземцаў. Шчаслівы, каму дапамагае Бог Якуба. Пан сірату і ўдаву падтрымлівае, а шлях грэшных скрыўляе. Пан валадарыць навекі, Твой Бог, Сіёне, з пакалення ў пакаленне. Шчаслівы, каму дапамагае Бог Якуба. Алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, алілуя. Я вінаградная лаза, вы галіны, кажа Пан. Хто застаецца ва мне, а я ў ім, той прыносіць багаты плён. Алілуя, алілуя, алілуя. Пан з вамі. Чытанне святога Евангелля паводле Лукі. Хвала Табе, Пане. У той час фарысеі спыталіся ў Езуса, калі прыйдзе валадарства Божае. І ён адказаў ім: Не прыйдзе валадарства Божае прыкметна, і не скажуць: ось тут або там, бо валадарства Божае ёсць унутры вас. Сказаў таксама вучням: Прыйдуць дні, калі захочаце ўбачыць хоць адзін з дзён Сына Чалавечага, і не ўбачыце. І скажуць вам: вось там або вось тут, але вы не ідзіце і не ганіцеся. Бо як маланка, якая мільганула з аднаго краю неба да другога, так будзе Сын Чалавечы ў свой дзень. Але спачатку трэба яму шмат выцерпець і быць адкінутым гэтым пакаленнем. Гэта слова Пана. Сядзьце на хвіліну, паважаныя, як кажуць, век жыві, век учись, все равно памрэш. Сколькі бы ни чытаў чалавек Божае Слова, сколькі бы ни чытаў чалавек Божае Слова, Евангелле ці і іншыя часткі Святога Пісання, заўсёды нешта найдзе цікавае, заўсёды для чалавека знойдзецца нейкае натхненне. Это вельмі важна, таму Касцёл, які нарадзіў канон Божага Слова, гэта значыць спіс тых кніг, якія трэба чытаць нам, вернікам, то есть даў нам гэта для чытання, каб мы пазнавалі Езуса Хрыста, каб пазнавалі Бога, прапануе нам сёння паразважаць над Евангеллем ад святога Лукі, дзе Хрыстос гаворыць, што валадарства Божае ёсць унутры вас. Гэта вельмі цікавы такі сказ: валадарства Божае ёсць унутры вас. Не скажу: вось яно тут ці вось яно там, а яно унутры вас. І што гэта значыць, валадарства Божае унутры вас? Напэўна, кожны з нас ведае пра тыя пачуцці, пра стан чалавека. Некаторыя гавораць, усё канцэнтруецца ў чалавека у мозгу, але мне выдаецца, не толькі мне, што ўсё канцэнтруецца ў чалавека ў сэрцы. Сэрца — гэта не толькі орган чалавечы, але таксама месца, дзе прабывае душа чалавека, цэнтр душы чалавека ў нейкім сэнсе. Унутры нас валадарства нябеснае. То есть, што выходзіць з гэтага сэрца, што выходзіць з душы, па тым пазнаюць людзі, ці ў гэтым чалавеку ёсць валадарства нябеснае, ці ў гэтым чалавеку ёсць пекла. Бо з сэрца выходзіць чалавека паводзіны чалавека, бо з сэрца выходзіць чалавека словы чалавека, бо з сэрца выходзіць думкі чалавека. Усё выходзіць з сэрца, ўсё выходзіць з нас, ось адсюль, кажуць. Поэтому мы пазнаем, дзе прабывае чалавек. І таксама, калі мы бярэм Езуса Хрыста, успрымаем нашу веру, мы ўспрымаем яе душою, успрымаем сэрцам нашым веру большасці, розумам, кажуць, што немагчыма ўспрыняць веру розумам. Пачуццямі тоже не, павінна розум і пачуцці, то есть наше ўсё чалавецтва павінна паглынаць веру нашу, веру цалкам, каб вось валадарства Божае у нас развівалася, гэта як. Гарчычнае зярнятка, якое сеецца, а потом вырастае вялікае дрэва. Вялікае дрэва — гэта значыць плён, плод наш гэтага зярняткі, гэтай веры, учынкі нашыя, паводзіны, думкі нашыя, словы нашыя. Вось гэта і ёсць валадарства Божае, якое ёсць унутры нас. І пазнаем, ці ёсць, ці няма валадарства Божае, патрохі, кажуць, як я ўжо сказаў, прыкметах, што чалавек робіць, што чалавек гаворыць і што чалавек думае. Настолькі ёсць у нас унутры Божае валадарства, поэтому Христос говорит: «Ужо ёсць унутры вас валадарства Божае», і развіваем гэтае валадарства Божае унутры нас з дапамогай Божага Слова, з дапамогай малітваў, і такім чынам вера наша памнажаецца, вера, якую патрабуе ад нас Езус Христус, як ад тых, хто даверыўся Яму. І мы собираемся, я неаднаразова гавару, у касцёле, каб вось глянуць яшчэ раз на Езуса Хрыста, які знаходзіцца ў Найсвяцейшым Сакраменце, каб яшчэ раз узяць эту Божую ласку Найсвяцейшай Эўхарыстыі і запусціць яе ў нашу душу, валадарства нашае, валадарства Божае нашага цела, нашай душы, нашага чалавецтва. Як спадарожніцу абраць Найсвяцейшую Багародзіцу у нашай штодзённасці, у нашай жыцці, у нашым падарожжы, у нашым нябесным валадарстве і у тым валадарстве, якое выходзіць знутры нас. І няхай Пан Бог нас у гэтым благаслаўляе. Амен. Чакаючы прыйсця ў хвале Сына Чалавечага Езуса Хрыста, узнясём праз Яго пасрэдніцтва супольныя малітвы да нашага Бога Айца. Молімся за святы Касцёл, каб грэшных ён яднаў з Богам і ўсіх вёў да святасці. Цябе просім. Молімся аб міры ў свеце, каб Бог захаваў нас ад вайны, а наш час адарыў спакоем. Цябе просім. Молімся за каталіцкія сем'і нашай краіны, каб яны будавалі сваё шчасце, ідучы за святлом веры. Цябе просім. Молімся за тых, хто чыніць зло, каб яны выкарысталі час Божай міласэрнасці і вызваліліся з няволі граху. Цябе просім. Дзякуем Богу за Івана, за яго жыццёвы шлях. Просім здароўя і благаслаўлення для яго, прабачэння грахоў, цярпення ў часе хваробы. Беззаганнае сэрца Марыі няхай яго суцешыць ва ўсіх выпрабаваннях. Цябе просім. Просім святло Духа Святога для тых, ад каго залежыць супыненне войнаў. Цябе просім. Просім Бога Усемагутнага сілы, моцы для церпячых, асабліва несправядліва асуджаных. Таксама для несправядліва асуджаных святароў молімся з усяго свету. Просім Бога Усемагутнага даць ім моцы, сілы вытрываць выпрабаванні. Просім Багародзіцу, каб яна заступалася за іх і была з імі у хвілінах выпрабаванняў. Цябе просім. Дзякуем Богу за нашых ахвярадаўцаў, дзякуем Богу за тых людзей, якія прыходзяць і дапамагаюць нам пры раскопках. Дзякую таксама за тых, хто не можа прыйсці, але моліцца. Моліцца ў гэтай інтэнцыі, і няхай святы Фабіян, наш заступнік стаўпецкі, выпрасіць патрэбныя ласкі перад Богам для кожнага. Цябе просім. Молімся за нас тут сабраных, каб вера ва ўваскрослага Хрыста дапамагла нам несці штодзённы крыж. Цябе просім. Прымі, Пане Божа, малітвы і давядзі ўсіх людзей да пазнання праўды, якую Ты аб'явіў свету праз Твайго Сына Езуса Хрыста, які з Табою жыве і валадарыць праз усе векі вечныя. Амен. Сядайце. Благаслаўлёны Ты, Пане Божа сусвету, бо дзякуючы Тваёй шчодрасці мы атрымалі хлеб, плод зямлі, працы рук людскіх. Ахвяруем яго Табе, каб ён стаў для нас хлебам жыцця. Благаслаўлёны Ты, Божа, цяпер і навекі. Маліцеся, браты і сёстры, каб маю і вашу ахвяру прыняў Бог Айцец Усемагутны. Пане наш Божа, глянь ласкава на дары, якія мы Табе прыносім, і дапамажы нам пабожна адзначаць успамін мукі Твайго Сына, каб мы маглі дасягнуць поўнага ўдзелу ў Яго адкупленні праз Хрыста, Пана нашага. Амен. Пан з вамі. Угору сэрцы. Падзякуем Пану Богу нашаму. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа, праз Хрыста Пана нашага. Мы з удзячнай любоўю слаўляем Ягоную смерць, жывою верай вызнаем Яго з мёртвых паўстанне. І з моцнай надзеяй чакаем Яго прыйсця ў славе. Таму з анёламі ўсімі святымі мы праслаўляем Цябе разам з імі, усклікаючы: Святы, Сапраўды, Божа, Ты святы, і справядліва хваліць Цябе ўсё Тваё стварэнне. Бо праз Сына Твайго, Пана нашага Езуса Хрыста, дзейснаю моцаю Духа Святога, Ты ўсё ажыўляеш, асвячаеш і няспынна збіраеш народ свой, каб ад усходу сонца да захаду складаў імені Твайму чыстую ахвяру. Таму пакорна молім Цябе, Пане, асвяці моцаю Духа Твайго гэтыя дары, якія мы прынеслі Табе на ахвяру, каб сталіся яны целам і крывёю Сына Твайго, нашага Пана Езуса Хрыста, які нам наказаў здзяйсняць гэтую таямніцу. Бо Ён у тую ноч, калі быў выдадзены, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, благаславіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана. Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх і, падзяку Табе складаючы, благаславіў і падаў сваім вучням, кажучы: Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў, гэта чыніце на маю памяць. Это вялікая таямніца веры. Пане, успамінаючы збаўчую муку Твайго Сына, а таксама Яго цудоўнае ўваскрасенне ў небаўшэсце, і чакаючы яго другога прыйсця, з падзякаю складаем Табе гэтую жывую і святую ахвяру. Узглянь, просім, на дар Твайго Касцёла і прымі яго як ахвяру, якой Ты пажадаў быць уміласціўлены. Дазволь, каб мы, узмоцненыя целам і крывёю Твайго Сына, напоўненыя Духам Яго Святым, Сталі адным целам і адным духам у Хрысце. Няхай Ён сам учыніць нас вечным дарам для Цябе, каб мы змаглі атрымаць спадчыну з выбраннікамі Тваімі, найперш з Найсвяцейшай Паннай Багародзіцай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апосталамі Тваімі, слаўнымі мучанікамі, са святымі арханёламі Міхалам, Рафалам і Габрыэлем, са святым Казімірам і благаслаўлёным айцом нашым Фабіянам і ўсімі святымі, праз заступніцтва якіх мы спадзяемся на Тваю нястомную дапамогу. Просім Цябе, Пане, няхай гэтая ахвяра нашага паяднання прынясе ўсяму свету супакой і збаўленне. Будзь ласкавы ўмацаваць у веры і любові Касцёл Твой, які пілігрымуе на зямлі, са слугой Тваім папам нашым Францішкам, біскупам нашым Юзафам, з усімі біскупамі, усім духавенствам і ўсім народам, Табою адкупленым. Будзь міласцівы да просьбаў гэтай сям'і, якая па Тваёй волі стаіць перад Табою. О добры Ойча, ласкава з'яднай з сабой усіх рассеяных па свеце дзяцей Тваіх, нашых памерлых братоў і сясцёр і ўсіх, хто ў ласцы Тваёй адышоў з гэтага свету. Міласціва прымі ў валадарства Тваё, дзе і мы спадзяемся быць, каб разам з імі заўсёды радавацца Тваёй хвале, праз Хрыста, Пана нашага, праз якога адорваеш свет усялякімі дабротамі. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце. Табе, Божа Ойча ўсемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала праз усе вякі вечныя. Амен. Памятаючы збавенныя запаведзі і Божым настаўленнем навучаныя, асмельваемся казаць: Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакой у дні нашыя. Дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі прыйсця Збаўцы нашага Езуса Хрыста. Бо Тваё валадарства і моц і хвала навекі. Пане Езу Хрысце, Ты сказаў апосталам Тваім: «Супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам». Просім, не зважай на грахі нашы, але на веру Касцёла Твайго, і будзь ласкавы згодна з Тваёй воляй адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Амен. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. Перадайце бліжняму знак супакою. Супакой з табою і з духам тваім. Гэта паяднанне цела і крыві Пана нашага Езуса Хрыста няхай дапаможа нам, прымаючым яго, дасягнуць жыцця вечнага. Баранку Божы. Вось Баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благаслаўлёныя, пакліканыя на вячэру Ягоную. Пане, я не варты, каб Ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа мая. Вучні пазналі Пана Езуса ў ламанні хлеба. Молімся. Добры Ойча, дзякуем Табе за тое, што Ты ўмацаваў нас святымі дарамі, пакорна Цябе просім. Няхай моц Святога Духа, якую Ты даў нам у Эўхарыстыі, трывае ў нас і заўсёды нас аднаўляе. Праз Хрыста Пана нашага. Амэн. Святы Арханёле Міхале, беражы нас у змаганні. Няхай яго знішчыць Пан Бог, а ты, князю войска нябеснага, моцаю Божаю скінь у пекла сатану і іншых злых духаў, якія на згубу душаў снуюць па свеце. Амэн. Пан з вамі. Няхай благаславіць вас Бог Усемагутны, Айцец і Сын, і Дух Святы. Амэн. Ідзіце ў супакоі Хрыста. Фабіяне наш цудатвор.